утешителем, Ти найвищий мого дар, життя криється і любов, і усмацнення наших душ. Ти спасила єш всім дорог, бо маєш силу владайця. Проси нам, об'являться нам, Ти множество мова заговорив, своєю ласкою освяти серце і розум нашия, і серце нам оздорови, і пробачення грішним дай. Ти Слова Духа отгони, і супокої дари, завсёды за собой веди, і пробачення грішним дай. Дай простягайся познать, і шлях на Сина покажи. Ти дух любові їх двоїх, вірим Тобі во всі часи. Богу Отцю хвала завжди, і Сину воскреслому, суддя жителю Тобі, хвала на вічні віки. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Яшчэ адзін літургічны год падыходзіць да свайго завяршэння. Для кагосьці ён быў першым, для кагосьці чарговым, для кагосьці будзе апошнім у гэтым жыцці. Наступная нядзеля – гэта 34-я звычайная нядзеля і апошняя нядзеля літургічнага года, калі мы будзем адзначаць урачыстасць Хрыста, валадара сусвету. Сёння ў літургіі Касцёл раіць нам даверыць невядомую і неспазнаную будучыню клапатлівыя і ўмелыя рукі Бога. Святая імша канцэлебраваная, ксёндз Ігар моліцца у інтэнцыі ружы Маці Божай Вастрабрамскай за ўсіх, хто дае належыць, за іх сем'і, дзякуючы за ахвяры малітоўныя і матэрыяльныя, якія яны складаюць, а таксама просячы Божага валадарства для памерлых, хто належыў да гэтай ружы і да іх сем'яў. Я малюся за Марыю Бычкевіч у 5-ю гадавіну пасля смерці, просячы, каб добры Бог прыняў яе ў сваё валадарства. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пані, змілуйся над намі, Пані, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Пані, змілуйся над намі, Пані, змілуйся над намі.
Помолимся. Пане наш Боже, учеников мы с радостью Тебе служили, бо толькі ў самаданным служэнні Табе, Стварыцелю ўсяго добрага, мы можам знайсці трывалае і поўнае шчасце. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Даніеля. Повстання у той час Міхал, князь великий, який стоїть для оборони синов народа Твоєго. І надийде тяжкий час, якого не було з того моменту, коли почали існувати народи, аж до гэтай пори. І у той час збавиться народ Твой, кожний, кого знайдуть записаним у книзі. І многие з тих, хто спить у пилі земним, обудяться, одни до вечного життя, другие на вечную ганьбу. І тыя, хто мудры, будуть зять, як святила небосхилу, а тыя, хто навучить многих справедливости, як зорки на вечную вечность. Гэта Слово Божие. Заховай мяне, Божа, бо на Тебе сподяюся. Заховай мяне, Божа, бо на Тебе сподяюся. Пан частка спадщини моєї, кіліха майго, Ён лёс мой тримає. Пана я маю заўсёды перад вачыма, Ён праваруч мяне, я не пакіснуся. Захавай мяне, Божа, бо на Тебе спадзяюся. Там радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна, бо не пакінеш душы маёй в адхлані, і не дасі святому Твайму убачыць тление. Захавай мяне, Божа, бо на Тебе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Тобою, вечнае шчасце праваруч Тебе. Захавай мяне, Божа, бо на Тебе спадзяюся. Читання послання до Габрыяў. Кожны святар штодзённа стаіць у служэнні і шмат разоў прыносіць адны і тыя ж ахвяры, якія ніколі не могуць знішчыць грахоў. А Езус Христус, прынёсшы адну ахвяру за грахі, назаўсёды сеў праваруч Бога, чакаючы таго часу, калі ворагі ягоныя будуць пакладзены, як да падножжа ног ягоных. Бо Ён адной ахвярай назаўсёды зрабіў дасканалымі тых, каго асвячаюць, а дзе ёсць прабачэнне грахоў, там ужо няма ахвяры за іх. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чувайте весь час и молитесь,
з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Єсус сказав своїм вучням: «У тыя дні пасля таго ўціску зацьміцца сонца, і месяц не дасть святла свайго, і зоркі будуць падаць з неба, і сілы нябесныя пахіснуцца. Тады ўбачаць Сына Чалавечага, які будзе ісці па аблоках з вялікай сілай і ў славе. Ён пашле тады анёлаў сваіх і збярэ выбраных сваіх ад 4 вятроў, ад краю зямлі да краю неба. Вучыцеся на прыкладзе смакоўніцы. Калі галінка яе становіцца ўжо мяккай і распускаецца лісце, ведаеце, што блізка лета. Так і вы, калі ўбачыце, што адбываецца гэта, ведаеце, што блізка ён пры дзвярах. Сапраўды кажу вам, не міне пакаленне гэтае, пакуль не адбудзецца ўсё гэта. Неба і зямля прамінуць, а словы мае не прамінуць. А пра дзень той або гадзіну ніхто не ведае, ні анёлы ў небе, ні сын, а толькі Айцец». Гэта слова Пана. Сённяшнія чытанні упэўніваюць нас, што Бог будзе з намі ва ўсе дні нашага жыцця, што Дух Святы будзе з намі, нас накіроўваць, умацоўваць і асвячаць. Нягледзячы на тое, што мы не ведаем, калі прыйдуць апошнія часы, і Хрыстус з'явіцца ў сіле і славе. Кожны год у гэтыя дні, калі заканчваецца літургічны перыяд, Касцёл заахвочвае нас задумацца над 4 апошнімі рэчамі: смерць, суд, неба або пекла. Чытанні заахвочваюць нас засяродзіцца сёння на трайным прыходзе Хрыста. Яго першы прыход, нараджэнне з Дзевы Марыі паводле цела як адкупіцеля, другі прыход альбо падчас нашай смерці, альбо ў канцы часоў, і трэці яго прыход – гэта прыйсце ў нашае жыццё кожны раз, калі мы выбіраем жыць паводле сапраўднай хрысціянскай любові, дзелячыся з нашымі бліжнімі сваімі благаслаўленнямі і служачы ім з любоўю. Пра дату другога прыйсця Хрыста мы не ведаем. Так сказана выразна ў сённяшнім Евангеллі. Таму кожны дзень трэба пражываць разам з Хрыстом. І тады мы будзем заўсёды падрыхтаванымі. І прыйсце Хрыста стане для нас нечаканасцю, але прыемнай нечаканасцю, бо мы будзем гатовыя. Першае чытанне з кнігі прарока Даніэля было першапачаткова словам падтрымкі ізраільскага народа, які у другім стагоддзі да нараджэння Хрыста сутыкнуўся з пераследам з боку сірыйскага цара грэцкага паходжання Антыёха Эпіфана IV. Гэты цар уводзіў грэцкія звычаі на тэрыторыі Ізраіля, разрабаваў святыню ў Іерусаліме, спальваў скруткі Торы, прымушаў яўрэяў маліцца грэцкім язычніцкім багам. Але гэты тэкст, як і кожны тэкст Святога Пісання, быў актуальны і ў тыя часы, і актуальны цяпер для нас, бо ў ім сказана пра тое, што надыдзе момант уваскрасення мёртвых, і надыдзе Божы суд з узнагародамі для людзей мудрых і праведных
і пакараннямі для нямудрых і злых. І прарок Даніэль раіць нам усім жыць ужо цяпер мудра і справядліва і не турбавацца аб будучыні, якой мы не ведаем. У псальме мы што спявалі? «Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся». І ў другім чытанні натхнёны аўтар заклікае нас глядзець у будучыню з надзеяй і спакоем, бо Езус забяспечыў нам прабачэнне грахоў. Урывак з Евангелля, які мы чулі паводле Марка, называюць малым апакаліпсісам. Слова апакаліпсіс значыць адкрыццё, аб'яўленне. І ўвесь 13 раздзел прысвечаны таму, што будзе напрыканцы часоў. У той час, як у прарока Даніэля яўрэі перажывалі пераслед, так і ў часы, калі пісаўся гэты тэкст, натхнёны Богам, хрысціянаў пераследавалі. І ў часы імператара Нерона, і потым рымляне прыходзяць у Єрусалім, будуць знішчаць Єрусалім увесь, Єрусалімскі храм, хрысціян будуць забіваць. І хрысціяне першыя думаюць, чаму ж Езус за іх не заступаецца, чаму ён маўчыць, чаму Бог маўчыць. Але тут слова Марка становіцца момантам, калі Марк прыгадвае хрысціянам першым, што Езус прарочыў, што будзе пераслед вернікаў, што Єрусалім будзе разбураны, што прыйдзе канец свету і другое прыйсце Хрыста, што будзе антыхрыст дзейнічаць. І Марк хоча сказаць Єрусалімскай супольнасці і іншым супольнасцям хрысціян, што пасля пераследу надыдзе момант збаўлення. Бог збавіць сваіх верных і за ім апошняе слова. Гэта тыя, хто слухаў прароцтвы Марка і прароцтва Хрыста, яны па-свойму разумелі Хрыстовае абяцанне. Гэты род не міне, пакуль усё гэта не адбудзецца. Але Езус у тым самым тэксце кажа, ніхто не ведае даты прыйсця апошніх часоў. Езус кажа такую кароткую прыпавесць пра смакоўніцу. Смакоўніца на высокім стылі, это высокае слово, гэта дрэва, на якім растуць фігі, фігавае дрэва. І ён кажа, як вы умееце па тым, як дрэва зелянее, распазнаць, што прыходзіць лета, хутка заканчваецца вясна, так цяпер заўсёды глядзіце навокал сябе, чытайце знакі часу, якія нам заўсёды гавораць аб тым, што мы маем быць гатовымі стаць перад Богам у любы момант, калі ён нас да сябе пакліча. Замест таго, каб турбавацца аб падзеях апошняга часу, пастаянна ж гаворыць, што апакаліпсіс будзе заўтра ці паслязаўтра, гэта пастаянна ёсць такія гаворкі у кожным пакаленні. Замест таго, каб турбавацца, калі гэта будзе, трэба турбавацца пра тое, каб ужо цяпер жыць праведна і шчасліва кожны дзень жыцця, любячы у іншых людзях Бога. Ёсць такая гісторыя, што ў 70-е гады ў Злучаных Штатах 24 мужчыны, яны неяк так выдумалі, што вось будзе ўжо канец свету хутка. Яны арендавалі нейкую кватэру і там жылі. І прайшло 8 месяцаў, і канец свету для іх прыйшоў па-свойму. Ім прыйшлі і сказалі, вы ж не плаціце за аренду. Канца света не было, а за аренду прыйшлося плаціць. Гэта добра разумелі. Аднойчы у святого Францішка спыталі, ён там капаўся ў сваім садзе, любіў вельмі прыроду, што б ты зрабіў бы, калі б даведаўся, што сёння памрэш да заходу сонца? І святы Францішак на хвіліну задумаўся і сказаў бы, я б далей бы заканчваў апрацоўку свайго сада, бо ён быў падрыхтаваны.
у любы момант стаць перад Богам. Калі б нам хтосьці сказаў, што канец свету ці наша смерць адбудзецца праз год, у нас ёсць цэлы год, напэўна, мы б перагледзелі сваё жыццё, прымірыліся з Богам, з бліжнімі. А што нам многае б змянілі ў сваіх прыярытэтах? А што нам перашкаджае так паступіць цяпер? Ведаючы, што сёння, заўтра, праз год ці праз два надыдзе момант, калі мы станем перад Богам. Таму давайце паспрабуем несці Езуса Хрыста іншым сёння, каб яго прыход для іншых адбываўся ўжо сёння. Як казала святая Тэрэза з Калькуты, маці Тэрэза, робячы малыя рэчы іншым вакол нас з вялікай любоўю. Давайце не баяцца Бога і падпарадкоўвацца Яму, не палохацца. Канец свету ніколі не павінен разглядацца як нешта пужаючае і страшнае, таму што мы знаходзімся ў руках Бога. Другое прыйсце Хрыста, гэтае прароцтва, з'яўляецца для нас паведамленнем аб тым, што Бог падарожнічае разам з намі ў выпрабаваннях і цяжкасцях жыцця, і што Яго заўсёды, што Яго слова – гэта заўсёды слова надзеі. Амен. Дорогие браты и сестры, сегодня 16 листопада припадает успамін у нашей дыяцэзіі Гродненскай, свята, урачыстасць Маці Божай, якую мы ушановуем у вобразе вострабрамскім. Таксама у гэтым вобразе, копія гэтага вобраза знаходзіцца над уваходам у наш касцёл. І Маці Найсвяцейшая не толькі апякуецца кожным з нас уваходзячым, але гледзячы на наш горад, глядзіць на нашу зямлю, глядзіць на нашу бацькаўшчыну таксама. Тут столбцаў з гэтага вобраза свайго вострабрамскага, як апякунка нашых земляў, асаблівая апякунка нашых земляў. Это вялікая радасць для нас. Маці Божая заўсёды апекавалася ў розных вобразах сваіх, якія ўшаноўваюцца тут, на нашай беларускай зямлі. Як ведаеце, недавно быў каранаваны вобраз Маці Божай, якое ўшаноўваецца ў барунах, Маці Божай суцяшэння. Таксама гэты вобраз Маці Божай суцяшэння мы ўшаноўваем у нашым касцёле. Ёсць невялікі вобраз яшчэ са старога касцёла, які таксама патрапіў да нас цудам, бо, як ведаем, што ўсё, што было ў старым касцёле, у большасці сваёй было спалена тут, у столбцах, у качагарцы. Адны бурылі, другія палілі, везлі на трактарах паліць маёмасць касцёльную. Перажылі мы гэтыя часы, і сёння мы хочам таксама парадавацца, падзякаваць Богу за тое, што мы можам ушаноўваць Найсвяцейшую Панну Марыю. Але заўсёды гавораць, найбольшае ўшанаванне Найсвяцейшай Панны Марыі праз малітвы. І тады, гаворачы з Маткай Божай праз малітву, мы атрымоўваем вялікую хвіліну заступніцтва праз яе перад яе сынам Езусам Хрыстом. І сёння кола ружанцовае, якое прысвечана Найсвяцейшай Панне Марыі ў вобразе вострабрамскім, азначае, кажуць, сваё патранальнае свята. Это сколько у вас? Раз, два, три, четыре, 20. Да. Вот. Поэтому я вельмі рады, што вы стараецеся маліцца кожны нас. У нас есть столькі колаў ружанцовых, яшчэ бы, конечно, каб былі яны. Знаете, гэта вялікая радасць для нашага горада, бо у нас тут цэнтр жыцця ружанцовага ў Беларусі. Тут у нас святы Фабіян, Маці Божа ружанцовая таксама, якую ён сюды прывёз больш як 400 гадоў таму назад, каб вучыць нас маліцца на святым ружанцы,
каб Маці Божа, якая прапаведала тады, яна шла сюда як гетманка, і нішчачы ўсе герэзіі, якія тут распаўсюджаліся, герэзія кальвінізму, схізма ўсходняя. Матка Божа была такою той, якая вядзе пуцяводнай зоркаю, якую мы лічым. І вось, калі мы чытаем пра душы ў чысту церпячыя, як душы ў чысту церпячыя успрымаюць Найсвяцейшую Панну Марыю, яны яе ўспрымаюць як зорка мора, пуцяводная зорка. Яны бачаць яе як зорка, як аўрора, якая зорка ранішняя, якая ўзыходзіць, якая прыходзіць для іх, каб ратаваць душы чысцовыя. І ведаеце, вось, менавіта вы, хтосьці там дзе-то напісаў мне, што Матка Божа Ружанцовая ідзе ратаваць душы Астрабрамская, то есть, вы бачыце, душы літоўцаў, беларусаў і украінцаў, тоже, вот, Вялікае княства Літоўскага якраз. Тады поэтому мы просім яе заступніцтва Найсвяцейшай Панны дзеля нас, вось, і дзеля нашага збаўлення рады за кола Ружанцовая, якое сёння сабралася. Поэтому хотел бы поблагословить вас наступными словами. Дзеля хвалы прославления Найсвятейшей Панны Марии и на успомин таемниц життя и смерти и воскресения Пана нашего Иисуса Христа я благословляю гэтыя ружанцы у імя Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення. Зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі,
і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Адораныя надзеі вечнага жыцця, ўзнясём нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця для ўсіх людзей. Молимся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Молимся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Молимся за моладзь, якая ўдзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць наблізіцца да Хрыста. Цябе просім. Молимся за ахвяраў розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Молимся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Прашу всемагутнага Бога ў інтэнцыі членаў ружанцовай ружы Маці Божай Вострабрамскай. Прашу для вас Божага благаслаўлення для вашых сем'яў. Няхай Бог адарыць вечным супакоем памерлых з вашых сем'яў. І трывайце ў малітве, няхай ваша малітва будзе пачутая і дапаможа нам таксама для збаўлення. Цябе просім. Няхай Бог адарыць вечным збаўленнем Марыю Бычкевіч. Цябе просім. Малюся і прашу Бога ўсемагутнага святло Духа Святлога для тых, ад каго залежыць спыненне войнаў. Божа, няхай знікнуць войны, дай час спакойны. Цябе просім. Малюся таксама і прашу Бога ўсемагутнага пра моц, сілы вытрываць матку найсвяцейшую, матку Вострабрамскую. Малюся таксама за тых людзей несправядліва асуджаных, асабліва святароў несправядліва асуджаных і ў Беларусі, і ва ўсім свеце. Цябе просім. Дзякую Богу за ўсіх ахвярадаўцаў. Няхай Пан Бог благаслаўляе, што мы можам так шмат рабіць у нашай парафіі. Няхай сёння адзін чалавек, адна старэйшая жанчына, якая кажа, я сабірала амаль сколькі з пенсіі адкладвала больш, чым паўгода, і даволі такую добрую суму прынесла, каб ахвяраваць на тыя працы, якія пры раскопках мы маглі, і што таксама вельмі шмат дапаможа нам, або таксама вялікія сумы ідуць там, але мы ўжо скора там троху завяршым гэты перыяд, гэты нулявы цыкл, як я кажу. Няхай Боженька благаслаўляе кожнаму. Дзякуй вам таксама, што прыходзіце дапамагаць. Мы за гэты тыдзень толькі залілі больш 25 кубоў бетона, знаете, это вельмі много, это сколькі палажылі, таксама цэглы. Мы ўжо столькі, мы там не толькі капліцу, там і закрыстыю зрабілі нулявы цэкл, якая была, і яшчэ вось два аддзелы бакавой навы касцёла. Это, знаете, там даволі такая вялікая работа зроблена. Так мы под назваю капліцы там уже пятую часть касцёла почти этой самой откопали. Вот. Поэтому дякую вам шчыра, знаете.
Вы знаете, я люблю копать, это для меня там, як шукать что-нибудь еще там, так это ж вельми цікаво. Нехай Боженька вам благословляє, всього вам найлепшого жадаю в этом. І дякую вам за вашу, і прошу Бога за кожного, хто приходить. Тебе просим. Просим Тебе, Пане, выслухай наши просьбы, учини, каб мы умели принять Твою допомогу праз Христа, Пана нашего. Амин. Сідайте. Прошу вас. О Христе, Домине Єсу, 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 о Христе, Домине Єсу. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Ласкавы Ойче, нехай ахвяра, якую мы Табе складаем, навучыць нас жыць для Цябе і дапаможа нам дасягнуць вечнага шчасця. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. У гору серцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё ўваскрасенне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разом з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осана на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осана на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Там у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе,
бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзейного скрашэння, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі, праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наše, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, ягаки береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, ягаки
вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные покликанные на вечеру ягоную. Я не варт, как ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа. Мое счастье у близкости до Бога. Я спадзяюся на Пана. Противная хвала, могутность Добрыня, благодаря, что створив сусвіт, принизившийся пил, сдался для всех нас, таки малый, гостый хлеб. Погляди, покорный Бог, погляди, який покорный Бог, погляди, який покорный Бог, и принеси ему дар сердца своего. Погляди, який покорный Бог, скорися перед Ним, пред Господом Твоим, на Нем подними Тебе, даришь Ты все отдай, как целком нас принял, кто на всех гостя дает. Погляди, який покорный Бог, погляди, який покорный Бог, погляди, який покорный Бог, и принеси ему дар сердца своего. Молимся. Боже, усмоцненное сакраментальными дарами, покорно Тебе просим, как эвхаристичная ахвяра, якую Сын Твой нам наказал складать на успомин об им, повеличила у нас любовь до Тебе и до ближних, праз Христа Пана нашего. Аминь. Прошу сесть. 21 листопада, четвер, успомин ахвярования Найсвятейшей Панны Марии. Матку Божию ахвяровали у святыни. 22 листопада, пятница, успомин Святой Цицилии Панны Мученицы. Будем органистов поздравлять. Органисты нам будут нечто сыграют пригожее. Мы их поздравим. Это покровительница
касцёльных арганістаў святая Цэцылія. 24 лістапада, наступная нядзеля, урачыстасць Пана нашага Езуса Хрыста, валадара сусвету, Хрыстуса Круля. Это будзе ўжо апошняя нядзеля звычайнага часу, і пасля Хрыстуса Круля будзе субота, а нядзелька ўжо будзе першая нядзеля Адвенту. Як сёння ў казанню казаў, от каму нам Пан Бог дае так магчымасць сёння яшчэ, можа заўтра дажывем, так знаеце, гэта вось такая радасць вялікая заўсёды, што пажыць тут, але ж кажуць, вялікая радасць будзе сустрэцца з Езусам Хрыстом. Мы, правда, троху не давяраем, ну, але паглядзім. Дарагія браты і сёстры, заняткі, слухайце уважліва таксама праз это ў відео. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі ці бежмавання праходзяць кожную суботу ў 18:00 у касцёле. З гэтага месца ксёндз будзе казаць, як сёння, навуку. Ёсць трансляцыя на Ютубе, трэба записываться. Як я ўжо гаварыў, что уже так особливое такое после 65 там снисхождение вот там для тех, а так постарайтесь троху приходить, ну знаете, освежите свою веру и слухать, коли нема, як магчымасць прийти, открыйте сегодня такая магчымасць есть, получить информацию каждому из нас, и кажут, не в сказке сказать, не пером описать, только слухай не хочу. Ось, поэтому постараемся послухать, как поглыбить нашу веру, как зразумець, что такое бежмаванне. Бо як человек побежмованы, Дух Святы вядзе яго праз усё жыццё по дарозе да збаўлення. И разумея словы гэты человек Езуса Христа, які Езус Христос промовляе. Поэтому постараемся так себе попросить Духа Святого, каб дапамог нам зразумець усё на свете. Асабліва веру. Усё на свеце, можа, не трэба, не зразумеем, але веру, каб зразумеў. Як разумеем веру, то ўсё остальное не столькі важнае. Паважаныя, 3 снежня будзе дзень інвалідаў. З гэтай нагоды валанцёры парафіяльнай суполкі «Карытас» запрасілі на святую імшу ў 11 гадзін 5 снежня, это будзе нядзеля, людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Пасля імшы будзе для іх арганізаваны салодкі стол у падвальнай зале касцёла, але яны зайдуць туда, ну што як нету, там можна правесці праз гэты самы. Там менш ступенек есть, вось потихонечку можно так. Вот, тут то беда, а там спокойно могут зайсці до подвала. Трэба будзе там штосьці придумать, потом для инвалидов, каб могли заехать с той стороны. Придумается что-нибудь, постараемся. У парафии объявляется акция «Дары, добро и милосердность», якая патрабуе удзелу и дапамоги парафіянаў. Валанцёры прапануюць падрыхтаваць падарункі дзецям-інвалідам, якія наведваюць карэкцыйны цэнтр для дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі. Запрашаем да ўдзелу ўсіх людзей з добрым сэрцам, даставім разам дзецям хоць невялікую радасць. Мы кожны год ходзім у гэты карэкцыйны цэнтр, стараемся пабыць з гэтымі дзецьмі. Ой, як яны цешацца, знаеце, так, это... Я заўсёды так, тоже да мне, кожны раз, як там заходжу, так. І тыя дзеці, ну, маюць нейкі асаблівы, гэта, можам сказаць, дзеці святла. Яны заўсёды усміхаюцца, правда, некаторыя зразу паглядзяць падазрительна, але потом нічога, усміхаюцца, вельмі добрыя адносіны мы стараемся з імі мець. Поэтому дзякуй вам, наша Карытас местная. Я сапраўды вельмі ўдзячны вам, вы сапраўды вельмі стараецеся, можа, ксёндз вам так аж не дапамагае много, там не прыходзіць на вашыя спатканні, і легіёну Марыі не заўсёды прыходзіць, ну, але знаеце, што, ну, я стараюся, да. Вішу на тою капліцаю, каб хаця ж дабудаваць, але буду старацца так нейкім чынам наведвацца это вот на вашыя спатканні. Я дзякую ўсім групам. Я не ведаю, што бы было ў столбцах, каб вось гэтых групаў малітоўных валанцёраў не было. Так было бы трошачкі скучнавата жыць.
і столькі і ружанцовых колаў, і дзякую таксама вось апостальства дапамогі душам часом старайцеся таксама маліцца асаблівым чынам у гэтыя дні. Вось старайцеся, я вас вельмі прашу, вы асаблівым чынам маліцца ў гэты дзень за душы часцовых. Гэта душы часцовыя, гэта вялікая акцыя міласэрнасці, якую мы аказваем разам. Я хочу таксама падзякаваць за ваши ахвяраванні і на патрэбы касцёла, бо у нас ёсць патрэбы зараз і отопительный сезон, и, знаете, и треба оплатить и катэхета, и так пэўныя падаткі, налоги, коммунальные послуги не троху, а довольно значно подвышилися зараз, подросли зараз. Я вам дякую за ваши ахвяраванні, але так само и за тыя працы, якія мы вядзём пры раскопках. Вельмі шчыра дзякую, сапраўды. Гэта вялікія працы, і мы пастараемся завяршыць як найхутчэй. Нам трэба што там зрабіць? Цяпер трэба вот нейкім чынам найсці, каб шалаш зрабіць над падвалам, гэтым вялікім падвалам. Знаеце, трэба зрабіць шалаш такі як домік з цыраты, але з дрэва трэба зрабіць добра. У нас там ёсць тэнты, тэнтамі прыкрыць, каб яно не лятала цырата. Потом, знаеце, чаму гэта трэба зрабіць? Бо трэба восстановить этот свод старынны. А каб восстановить этот свод старынны, трэба поколупацца трошачкі. Гэта пакуль зрабіць апалубку спецыяльную. Гэта ж трэба ўжо ўсё пад это. Ну і цяпер, знаеце, погода такая, асоба не разгонішся. Але мы зрабілі вельмі многа. Нам яшчэ трэба будзе заліць так называемыя пліты над остальною часткою, чтобы выкопали с одной и с другого боку, и останется только вот это, что яма это где раскопана, где это было великий подвал. А где вот там Фабиян наш находился, мы там уже свод зробили, там свод зробленый. Все там, только залить вот такую плиту, как мы кажем, нулевый центр, подлога. А уже там потом, уже что в подлозе будем тепло, светло робить, еще что-нибудь, это, але вот там, вы помните, подлога тут у нас была такая. Там спотыкались часами там, на той подлозе. Там это черновая подлога, так называемая была. Вот. Поэтому мы до гэтага еще буду запрашаць, бо трэба повязать эту арматуру. Мы арматуры закупим. Знаете, як загнули мне цену за гэтыя своды, что зрабілі, так я еще до сённяшняга дня доходжу до сябе. Добре, что сёння бабулька там одна подаровала $1000, знаете, то мне хватит заплатить будет. А так я уже 1000 отдал, еще 1000 заплатить треба. А еще больше треба будет, а потом уже там решта невеликий хвостик отдам. Поэтому, знаете, мы лепей сами зробим, это намного дешевей атрымоўваеце. Поэтому дзякую мужчынам, что приходили вязать арматуру, что мы зрабілі вельмі много. Як я уже сказал, мы залили больше 25 кубов бетона. Гэта мы зрабілі стены, павыроўнівалі, як я называў американские горки. Там были такие стены павырываныя, паламаныя. Мы зрабілі роўненько. Придите, поглядите, як гэта самая лялечка выглядае. Вот так. Вот. Поэтому дзякую шчыра. І калі вось мы трэба яшчэ зрабіць гэту вот палатку над гэтаю капліцаю, каб яна была, каб трывала, каб буры не былі страшныя ёй, а все остальное яшчэ, можа, Бог змілуецца над нами, дасць надвор'е, мы дазальём гэтую пліту, пастараемся хутенька, я яшчэ так напрягусь чуть-чуть і это понадоедаю, буду выписывать вам что-нибудь, як будете приходить. Дзякуй, што сёння папрыходзілі, уборку зрабілі, з жанчыны, некалькі жанчын прыйшло. Дзякуй вам шчыра, я таксама, говорю, зрабілі вельмі много. Я шчыра дзякую. Вось, поэтому так. У ларку у нас ёсць календар на 25 год, можна набыць. Ёсць таксама часопіс Аве Мария, вось это нумар, 11 нумар. Что тут, вось, видите, Матка Божия з барунаў, якая прыгожая, вось она такі абразак. Ён вельмі стары даволі, вельмі стары гэты абразак. Яму больше 400 гадоў, як нашаму стаўпецкаму там вісіць. Мы трэба ж яшчэ дастаць адтуль яго нейкім чынам. Вот. А про что тут есть? Очистить вусны, вы ведаеце, вельмі хороший артыкул.
про болтовню. Робить одно, а еще болтать другое, поэтому очистить вусны треба. Это вельми, какие наши вусны, чистые, нечистые. О, я читал уже там, все графи вспомнил свои. Далее про католицкая пресса 21 стагоддзя, друкованная ці электронная, что лепей. Жизнь покажет, что лепей, понимаете. Сегодня электронная, завтра будет снова друкованная. Вось тут так само про лучность со святыми по методе святого Петра Фабера, вельми цікавый святы, які разом со святым Игнацием Лайола и святым Францишком Ксавери засновал орден иезуитов, товариство иезуитов, вельми цікавый. Ну и тут пишут, видите, этот номер присвященный 30-годzi часописа Аве Мария, этому часопису 30 год. І стільки, скільки я ксяндзом. Правда, я чуть-чуть старейший за цей часопис, але я пам'ятаю перший номер ще цього часописа. Ось це він тут така от. Помню ще перший номер цього часописа. Вот. Поэтому, коли ласка, можно набыть. Тут тоже про коронацию чудодейного образа Мати Божией Барунской. Вот. И иншие, вось молитва, тоже так и про Мать Божию Острабрамскую есть. Быть учнем Иисуса Христа в сучасном свете. Ну и иншие такие новины из нашего штодзённого життя, нашего костела католицкого, коли ласка. Это можно набывать, можно прочитать. Помните, что так само есть люди, которые редко приходят до костела, старейшие, особливо им занести. Ты можешь что убачить, почитают, кажут, что не убачить, хоть картинки поглядеть. Поэтому, знаете, тоже легче человеку, навод старейшему, навод картинки поглядеть, и уже приемней. Новые картинки. Там были другие картинки у тем журнале, в этом журнале другие картинки. Поэтому это завсёды такая тоже и акт милосердности до другого человека. И отведить старейшего человека, але так само помнить, что вось это можно завсёды занести, дать, как почитал этот человек, и кажут, знак вашей веры. Вот это такие основные объявы. Я вельми удячный вам за все. Нехай Пан Бог вас благословляє. Примите Божие благословление. Ласка. Ой, как раз хорошо. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит и стираже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Фабіяне, наш чудотворця, став нечинний оборонця, наш шлях збавлення покажи, край наша міра міражи. Фабіяне, наш чудотворця, став нечинний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша міра міражи. Поміняє наш чудотворця, став нечинний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша міра міражи. Боже, а Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали сярод братоў і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти.
Адары ласкай хвалы алтара слугу твайго отца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю опекою дапамагае нам зразумець знакі владарства нябеснага на зямлі і абараняй нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа, Пана нашага. Аминь.